На телеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей і гістарычных фактаў. Вітаю вас! Сёння 22 чэрвеня. Спынімся на найбольш цікавых падзеях гэтай каляндарнай даты. Яркія зоркі беларускай эстрады на адной сцэне. Маладзёжны тэатр эстрады закрывае тэатральны сезон грандыёзным гала-канцэртам. Тэатр развітваецца з любімымі гледачамі на 2 летніх месяца, каб у верасні зноў радаваць і здзіўляць. Сёння ўвечары для вас выступяць любімыя выканаўцы Інна Афанасьева, Вікторыя Алешка, Алексей Хлястов, Ольга Вронская, Іскуя Балян і многія іншыя. Відовішча абяцае выдатны настрой, станоўчыя эмоцыі і незабыўныя ўражанні. Чарговая работа таленавітай трупы Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Максіма Горкага. Спектакль «Карчмарка». Гэта новая пастаноўка прызнанага майстра камедыі дэль арте Матэа Сп'яцы. Датычныя да работы асобы кажуць, гэта не проста спектакль. Мы бясстрашна агаляем тайны закулісся. Тут усё, што вы хацелі ведаць пра тэатр, але саромеліся спытаць. Мужчынскае самалюбства і жаночая гордасць, рызыкоўны флірт і хітрыкі, камічныя розыгрышы, разбітыя сэрцы і сапраўднае каханне ў камедыі рускага тэатра «Карчмарка» сёння ўвечары. Чарговы выпуск аўтарскай праграмы Наталлі Бібікавай «Тэатр у дэталях», прысвечаны балету Нацыянальнага акадэмічнага вялікага тэатра оперы і балета Рэспублікі Беларусь «Анюта». Гісторыя стварэння, цікавыя малавядомыя факты пастаноўкі. Майстры, дзякуючы якім балет з'явіўся на беларускай сцэне, паведаміць гледачам творчая група праграмы. Глядзіце «Тэатр у дэталях» заўтра, 23 чэрвеня у 12:45 на «Беларусь-3». Мінчан і гасцей горада запрашаем на Камсамольскае возера. Тут разгарнуўся унікальны арт-парк з маштабнай экспазіцыяй з 11 прасторавых аб'ектаў сучаснага мастацтва. Праект прысвечаны 950-годдзю Мінска. Свае работы прадстаўляюць беларускія замежныя мастакі і скульптары. Інсталяцыі створаны з разнастайных матэрыялаў, ад дрэва да пластыка і метала. Некаторыя аб'екты перавышаюць 5 метраў у вышыню, а агульная вага ўсіх складае некалькі дзесяткаў тонн. Да ўсяго, пэўныя экспанаты інтэрактыўныя, што дазваляе гледачам стаць часткай творчага працэса. Аўтары падрыхтавалі сапраўдны феерверк смелых ідэй і форм. Арт-астравы – яркая мастацкая падзея не толькі для Мінска, але і для ўсёй Беларусі. Арт-аб'екты будуць даступныя гледачам да сярэдзіны верасня. На чарзе цікавыя пазнавальна-забаўляльныя навіны замежжа. На сайце каталіцкага прыходу ў горада было ўказана, што прэтэндэнт павінен быць у міры з сабой і блізкі з хрысціянскай верай. Заяўкі на пасаду без заробку у адным з апошніх у Еўропе прытулкаў пустэльнікаў падалі 70 кандыдатаў з ЗША, Індыі, Аўстраліі і іншых краін. Скіт знаходзіцца на скале, паблізу ад аўстрыйскага горада Зафельдена. Яго пабудавалі 350 гадоў таму. Тут няма ні электрычнасці, ні вадаправоду, ні ацяплення. Па ваду даводзіцца спускацца на 250 метраў уніз. Але для 58-гадовага бельгійца Стана ван Уйтрехта гэта не цяжкасці. На самой справе тут усё амаль як дома. Ежу гатую на дровах. Двойчы на тыдзень я хожу ў краму ў горад. Душ прымаю там жа ў спартыўным цэнтры. Для малітвы і сузірання мне патрэбен час і цішыня, і тут у мяне гэтага дастаткова. Звычайна настаяцелі гэтага скіта жывуць тут сезонна, з красавіка па лістапад, шмат гадоў запар, а потым самі шукаюць сабе замену. Перадапошні прабыў на скале больш за 10 гадоў. Яго пераемнік не вытрымаў і звольніўся амаль праз год. Але трэба адзначыць, што паўнавартаснага жыцця пустэльніка тут усё ж такі няма. Скіт наведваюць турысты і вернікі. Яны прыходзяць атрымаць асалоду ад краявідаў, памаліцца і пагаварыць. Для гасцей у ігумена заўсёды падрыхтаваны шнапс і пірог. У Магілёве працягваюцца гастролі заслужанага калектыва Рэспублікі Беларусь Гродзенскага абласнога драматычнага тэатра. Сёння ўвечары госці даюць камедыю «На ўсякага мудраца» паводле п'есы знакамітага рускага драматурга Александра Астроўскага.
Напісаная яшчэ ў 1868 годзе, п'еса актуальная і сёння. Тэма маладых людзей, якія спрабуюць любымі сродкамі зрабіць кар'еру, не старэе. Ягор Глумаў – чалавек надзвычай абаяльны і прывабны. Ён умее выклікаць да сябе прыхільнасць і кансерватара, і рэфарматара, і светскую львіцу, і чароўную юную асобу. Абаянне Глумава такое прыцягальнае, што за ім нябачныя сапраўдныя матывы яго ўчынкаў. Рэжысёр-пастаноўшчык спектакля Геннадзь Мушпер у спектаклі заняты акцёры карыфеі Гродзенскага абласнога тэатра. Спектакль доўжыцца 2,5 гадзіны, узроставы цэнз 12+. Выстава работы Осіпа Грынберга і Александра Родзіна «Метамарфозы», «Стары Тель-Авіў», «Ностальгія» разгарнулася на плошчах сталічнай мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага. У экспазіцыі прадстаўлена больш за 70 твораў жывапісу яркіх прадстаўнікоў сучаснага беларускага мастацтва старэйшага пакалення. Нягледзячы на знешнія непадабенства двух аўтараў, іх звязвае шчыльнае творчае сяброўства, пранікнёнасць у праблемы навакольнага свету. Абодва мастака доўгі час жылі за межамі Беларусі. Осіп Грынберг 20 гадоў правёў у эміграцыі ў Ізраілі, а Александр Родзін 12 гадоў плённа працаваў у Германіі. Назіранні аўтараў, іх перажыванні, спробы спалучыць розныя сусветы адлюстраваны ў работах, прадстаўленых на выставе. Убачыць усё на свае вочы ёсць магчымасць да 25 чэрвеня. А зараз даведаемся, якія вартыя ўвагі кінанавінкі чакаюць прыхільнікаў важнейшага з мастацтваў. Кінарубрыка ў калейдаскопе. На вялікія экраны выходзіць 5-я частка нашумелых трансформераў. З маштабам і тонай спецэфектаў усё як любіць Майкл Бэй. На пытанне слогану «Хто цяпер твой герой?» назва серыі «Апошні рыцар» гучыць як адказ. Па сюжэце людзі вядуць разбуральную вайну з трансформерамі, а місія па выратаванні свету кладзецца на плечы разнамаснай кампаніі Кейда Егера, Бамблі, англійскага лорда і оксфордскага прафесара. Навукова-фантастычную гісторыю здымалі на эксклюзіўную IMAX 3D-камеру ў Ісландыі, Англіі, Шатландыі, Уэльсе, ЗША, Ірландыі. І трэба адзначыць, што гэта другая галівудская стужка, здымкі якой праходзілі на Кубе. 3 сцэнарысты з каманды рэдактараў пісалі фільм каля 6 месяцаў, што па мерках Бэя вельмі доўгі тэрмін. Рэжысёр кажа, што ён амаль не выкарыстоўваў зялёны экран і ўсе вар'яцкія трукі прымушаў акцёраў выконваць насамрэч. З бюджэтам у $260 мільёнаў фільм стаў самым дарагім з усёй франшызы. Канкурэнцыю трансформераў складае «Халодная танга» Паўла Чухрая, якое зусім не пра танцы. Фонам стужкі сталі падзеі, што адбываліся ў Літве пасля падпісання пакта Рыббентропа-Молатава. Узаемаадносіны паміж мясцовым насельніцтвам, немцамі і чырвонай арміяй. Галоўны герой Рынальд Мухаметаў цудам пазбег смерці, каб вярнуцца ў дом, дзе нарадзіўся, у якім цяпер жыве яго каханая, адначасова дачка яго ворага Юлія Перасільд. Стужка, якая здымалася пад працоўнай назвай «Чужы», адкрывала апошні кінафестываль «Кінатаўр» у Сочы. Натхненнем для фільма стаў раман беларуска-яўрэйскага пісьменніка Эфраіма Сявелы «Прадай тваю маці». Рэжысёр пракаментіраваў: «Мы стараемся нікога не асуджаць, а зразумець людзей, якія апынуліся перад цяжкім маральным выбарам». Чухрай выпусціў гэтую карціну пасля 10-гадовага перапынку ў сваёй кар'еры. Яна стала завяршальнай у яго трылогіі пра сталінскую эпоху. Тэлеканал «Беларусь-3» у новым тэлевізійным сезоне рыхтуе да паказу праект «Вечары вялікага тэатра» ў замку Радзівілаў. Увазе прыхільнікаў неміручай класікі не толькі тэлеверсіі канцэртаў, якія адбудуцца на некалькіх сцэнічных пляцоўках найпрыгажэйшага беларускага замка. Упершыню, дзякуючы нашаму каналу, гледачы атрымаюць магчымасць убачыць усё, што адбываецца па-за кулісамі, змогуць пранікнуцца эмоцыямі, што пануюць у асяродку артыстаў і музыкантаў перад выхадам на сцэну, пачуць іх думкі і меркаванні пра адну з галоўных падзей фестывальнага беларускага летаса з мясцоўных і цікавых інтэрв'ю. Толькі на нашым канале вы ўбачыце оперу Адольфа Шарля Адана «Жизель Цівілісы», оперу П'етра Масканьі «Вясковы гонар» і гала-канцэрт з удзелам вядучых салістаў оперы і балета. Сімвалы савецкай эпохі выстава пад такой назвай праходзіць зараз у Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь. Створана яна сумесна з мемарыяльным музеем майстэрняй Заіра Азгура і прымеркавана да стагоддзя кастрычніцкай рэвалюцыі. Выстава адрасавана самай шырокай аўдыторыі і прысвечана адной з самых ключавых падзей савецкай гісторыі – кастрычніцкай рэвалюцыі і важнаму кампаненту культуры гэтай эпохі – сімволіцы. Чырвоны колер, выявы зоркі,
плуга, серпа, молота стали важными элементами гістарычнай памяці для некалькіх пакаленняў. На выставе размешчаны разнастайныя інсталяцыі са шматлікімі побытавымі прадметамі, прысвечаныя піянерскай і партыйнай тэмам, працы савецкай жанчыны, дасягненням навукі і тэхнікі. Наведвальнікі маюць магчымасць убачыць фрагменты кінастужак тых часоў. Выстава працуе да 24 чэрвеня. Парадаксальную камедыю з тонкім гумарам, лёгкімі сюжэтнымі паваротамі і іранічнай філасофіяй прапануе да прагляду маладзёжны тэатр. «Жмурык» – так называецца спектакль, які паставіў рэжысёр Дзяніс Паршын. Гісторыя змешвае ў сабе неверагодную палітру пачуццяў і эмоцый, прафесійную адзіноту, нястрымнае каханне, незвычайны талент і заўчасны смутак. Жартаўнік Лёс робіць бізнесмена Аркадзя выпадковым сведкам уласных памінак. На працягу некалькіх гадзін перад яго вачыма пралятае ўсё яго, аказалася, бязглуздае жыццё. Цяжка змяніць хаду падзей, знаходзячыся на тым свеце, але Аркадзь паспрабуе. Спектакль «Жмурык» на сцэне маладзёжнага тэатра ўжо сёння ўвечары. У верасні Мінск чакае унікальная падзея – першы міжнародны фестываль цыркавога мастацтва, прысвечаны юбілею сталіцы. Усе сакрэты будучага свята ў размове з мастацкім кіраўніком беларускага дзяржаўнага цырка Вітаўтасам Грыгалюнасам. Здравствуйте! В сентябре нас ожидает ни много ни мало, а первый международный фестиваль циркового искусства в Минске. Организаторы должны иметь определенную, наверное, репутацию в цирковом мире, чтобы замахнуться на такой форум. Мы об этом мечтали долгие годы, потому что очень красивый цирк, один из самых красивых, ну, как минимум, в Европе. Современный цирк, хорошо оборудованный. И никогда в этом цирке не было фестиваля. Наша мечта сбылась благодаря Минскому городскому исполнительному комитету. Они понимают, что то, что мы пытаемся делать, это всерьез. Поэтому пошли на такое очень дорогостоящее, очень хлопотное дело, на проведение такого международного фестиваля. А сколько продлится праздник? Для артистов это будет неделя. Для зрителей это будет 21-24 число сентября. 21-го будет программа А, примерно 13-14 номеров. На следующий день в пятницу будет программа Б с такое же количество номеров. В субботу будет программа А и Б. Так принято, чтобы жюри могли оценить не с первого раза. И в воскресенье 2 гала-представления. Первое, которое будет с утра, это вручение специальных призов. Ну и, конечно, кульминация, вечернее представление, вручение основных призов. Для нашего большого города, и с учетом того, что фестиваль проходит впервые, наверное, попасть смогут не все желающие. Я думаю, что, к сожалению, так. Хотя желающие могут попасть потом дней через 10. У нас пойдет представление шоу победителей. Отдельные номера из этого фестиваля там будут. А много ли поступило заявок от желающих поучаствовать? Здесь процедура такая. Объявили о том, что мы отбираем номера в феврале месяце. Вообще так не делается. Это делается за год. На сегодняшний день 156 заявок. Номеров 218, потому что если заявка идет от какого-то цирка, не заявляют сразу несколько номеров. То есть заявок очень много. Отбор заканчивается 1 июля. Какие-то приглашения мы уже высылаем, но в принципе вот все номера, которые нам нужны, они знают, что они будут приглашены. Но любой фестиваль – это еще и статусное жюри, и приглашенные звезды. Жюри по уровню не стыдно было бы любому престижному фестивалю. Нам удалось этих людей пригласить, и они здесь бывали в гостях. И сами в Монте-Карло мы были, наш балет там выступал. Первые лица заинтересованы тоже приехать, поучаствовать в жюри. Пока не буду называть фамилии. Кроме этого будут почетные гости. Их будет около 20 человек. Как правило, директора цирков. Кроме этого жюри будет общественное жюри. То есть мы пригласим самых известных людей Беларуси. Задача этого жюри – определить, кому будет вручаться приз зрительских симпатий. Там будет отдельная процедура голосования. Кроме этого, будет еще детское жюри, которое тоже будет отсматривать программу. И тоже, по их мнению, будет вручен приз детского жюри. Могу сказать, что за приз будет сразу. О, да? Это любопытно. Такая идея возникла у меня. Пригласить одаренных, юных, молодых художников. И во время проведения фестиваля они будут рисовать артистов, которые выступают на манеже. И потом, по мнению жюри детского, лучший рисунок и вручим как приз детского жюри. Спасибо и до встречи на празднике циркового искусства. Спасибо. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале Беларусь 3, але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы!